Дарагія браты і сёстры, хацеў бы сардэчна павіншаваць усіх вас са святам Уваскрасення Хрыста. Гэта найбольшае свята, найбольшая ўрачыстасць у хрысціянскім свеце. Яна трывае аж 3 дні. Пачынаецца ў чацвер вечарам. У чацвер мы разважаем тое, што Пан Езус устанавіў два вельмі важныя сакраменты: сакрамент святарства і сакрамент Эўхарыстыі. У пятніцу мы разважаем муку Пана і смерць Яго на крыжы. Тое, што Пан Езус аддаў сваё жыццё за збаўленне свету, за кожнага з нас. Невінным аддаў сваё жыццё за грахі чалавецтва. І ў суботу вечарам мы святкуем урачыстасць Уваскрасення Пана. Езус Хрыстус з мёртвых паўстае і гэтым самым вяртае нам страчанае жыццё. Вырывае нас з путаў граху і смерці. Дарагія браты і сёстры, няхай уваскрослы Хрыстус прынясе ў наша грамадства, у нашы сем'і радасць і супакой. Няхай вызваліць нашу штодзённасць ад граху і смерці. Хрыстос уваскрос, сапраўды уваскрос.